На Беларусь насоўваюцца навальніцы, ліўні і моцны вецер. У парку чалюскінцаў паламалася вежа свабоднага падзення, калі на ёй былі людзі. Рэжым Лукашэнкі зноў палохае беларусаў трэцяй сусветнай вайной, а Літва вядзе перамовы з ЗША аб размяшчэнні ядравай зброі. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем праграму Белсат онлайн. Сур'ёзная аварыя з анамальнымі абставінамі адбылася на трасе Р-53 каля вёскі Дынараўкі. Аўтамабіль «Жигулі» 7-й мадэлі нейкім чынам выехаў на сустрэчную паласу. Як машына туды трапіла, пакуль загадка, бо транспартныя потокі на гэтым участку надзейна падзеленыя сталёвымі адбойнікамі. У выніку лабавога удару пярэдняя частка «Жигулёў» цалкам разарваная, другі легкавік белага колеру вылецеў у кювет. На месцы здарэння працавалі медыкі і дзве аўтацыстэрны МНС. Ратавальнікі даблакавалі пацярпелых. На дадзены момант пра стан людзей і ці жывыя яны, нічога не вядома. З прычыны аварый і заблакаваных палосаў руху на трасе ўтварыўся затор, у якім спыніліся дзесяткі машынаў. Падрабязнасці здарэння высвятляюцца. Наведнікі менскага парку чалюскінцаў атрымалі значна больш адрэналіну, чым планавалі. Папулярны атракцыён «Вежа свабоднага падзення» прыйшлося тэрмінова спыніць і закрыць на рамонт у разгар сезону. Як пазней патлумачылі спецыялісты, на вышыні адбылася разгерметызацыя гідраўлічнай сістэмы. Прычынай няспраўнасці стала банальнае пашкоджанне гумовага ўшчыльняльніка, якое ледзь не ператварыла забаву ў рэальную пагрозу. Кажуць, што тэхнічныя працы неўзабаве завершацца, аднак запусцяць атракцыён не адразу. Пасля рамонту яго чакае серыя жорсткіх выпрабаванняў на бяспеку, і толькі тады на вежу зноў пачнуць пускаць людзей. У Бараўлянах разгарэўся сапраўдны серыял. Былы супрацоўнік цэнтральнага апарату МУЗ падпалкоўнік Алексей Губіш напісаў заяву на сваю былую жонку Анжаліку. Прычына – жанчына пачала падрабязна апісваць у соцсетках іх сямейнае жыццё. У сваіх допісах яна назвала афіцэра мамчыным сынком, які нават з санаторыю слаў маці справаздачы, а пасля абвінаваціла ў хатнім гвалце. Сямейныя разборкі ўжо каштавалі Губічу кар'еры. Пасля скаргаў жонкі міністру яго панізілі да звычайнага участковага. Цяпер суд аштрафаваў жанчыну на 225 рублёў за зліў персанальных дадзеных. Паводле жанчыны, на працэсе суровы сілавік плакаў, бо яго цяпер усе пазнаюць. Беларусам усё часцей тэлефануюць з замежных нумароў і проста маўчаць у слухаўку. У сталічнай міліцыі папярэдзілі – гэта новая хітрая схема кібераферыстаў. З дапамогай штучнага інтэлекту яны спачатку правяраюць актыўнасць нумара, а пасля заганяюць ахвяру ў стан трывогі. Чалавек пачынае перажываць, а ўжо наступным разам яму тэлефануюць нібыта з МУЗ і абвінавачваюць у сувязі з замежнымі спецагентамі. На апраўданне, што была толькі цішыня, махляры заяўляюць: званок доўжыўся 40 секундаў. Вы нешта хаваеце. Каб не трапіць на кручок, спецыялісты раяць адразу класці слухаўку і ігнараваць падазроныя выклікі. А следчы камітэт і пракуратура высвятляюць прычыны маштабнага надзвычайнага здарэння ў Барысаве. Там з прыкметамі вострага харчовага атручання да медыкаў звярнуліся 30 дзяцей ва ўзросце да 8 гадоў, выхаванцы 11 розных дзіцячых садкоў. 27 малых былі шпіталізаваны ў інфекцыйнае аддзяленне ў стане сярэдняй ступені цяжкасці са скаргамі на ваніты і боль у жываце. У Мінздароўя паведамілі, што пасля тэрміновага лячэння медыкі адзначаюць станоўчую дынаміку і першых пацыентаў ужо выпісалі дадому. Санітарныя службы шукаюць крыніцу заражэння, а сілавікі рыхтуюць крымінальна-прававую ацэнку інцыдэнту. Нагадаем, увечары 2 чэрвеня ў інфекцыйнае аддзяленне барысаўскай ЦРБ паступілі 27 дзяцей са скаргамі на ваніты і млоснасць. Пазней па медычную дапамогу з падобнымі сімптомамі звярнуліся яшчэ 2 чалавекі. Беларусы працягваюць актыўна здаваць валюту. Нацыянальны банк апублікаваў звесткі за травень, якія пацвярджаюць, насельніцтва краіны актыўна прадае замежныя грошы. Толькі ў траўні грамадзяне купілі валюты на 1 мільярд 144 мільёны долараў, а вось прадалі куды больш, амаль на 1,5 мільярды. Чыстая розніца перавысіла 310 мільёнаў. Усяго ж з пачатку года чысты продаж валюты насельніцтвам наблізіўся да 1 мільярда долараў, што больш як удвая перавышае паказнікі мінулага года за такі ж перыяд. Цікава, што бізнес ідзе ў адваротным кірунку. Беларускія кампаніі застаюцца актыўнымі пакупнікамі замежнай валюты. Рэальныя заробкі беларусаў дасягнулі гістарычнага максімуму. У красавіку сярэдні паказнік па краіне перавысіў 2500 рублёў, што ў эквіваленце складае каля 887 долараў.
Аднак, як заўважае выданне «Наша Ніва», у гэтай прыгожай статыстыцы ёсць важны нюанс. Эксперты даследчага цэнтру «Бэрок» тлумачаць, калі параўноўваць узровень дабрабыту не з мінулым Беларусі, а з поспехамі суседніх Польшы ці Літвы, то разрыў у заробках цяпер блізкі да крытычнага ўзроўню сярэдзіны 90-х гадоў. Гэта адставанне ад суседзяў робіць багацце толькі ілюзій і правакуе далейшы адток айчынных спецыялістаў за мяжу. Міністр абароны Беларусі Віктор Хрэнін, выступаючы ў Маскве, зноў пачаў палохаць беларусаў і суседзяў Трэцяй сусветнай вайной. Прадстаўнік рэжыму заявіў пра нібыта высокую імавернасць глобальнага канфлікту і традыцыйна абвінаваціў НАТО ў падрыхтоўцы да нападу. Гэтая рыторыка гучыць на фоне таго, што сам дыктатар працягвае сыпаць пагрозамі ў бок Украіны. Раней Кіеў папярэдзіў, калі Менск зноў дапаможа Крамлю ў агрэсіі. ЗСУ ўжо вызначылі 500 вайсковых цэляў на беларускай тэрыторыі для удару ў адказ. Пры гэтым ва ўкраінскай выведцы падкрэсліваюць, што сітуацыя на мяжы пад поўным кантролем, а мілітарысцкія істэрыкі лукашэнкаўскіх генералаў – гэта не больш, чым танная прапаганда. Паўтарэнне сцэнару 22-го года немагчымае. А Літва вядзе перамовы з США аб магчымым размяшчэнні ядравай зброі на сваёй тэрыторыі. Пра гэта заявіў міністр абароны краіны Роберт Эскаунас, піша «Палітыко». Абмеркаванні працягваюцца. Літва, вядома, не застаецца ў баку, сказаў Роберт Эскаунас журналістам. Заява прагучала на фоне паведамленняў аб магчымым пераглядзе амерыканскай вайсковай прысутнасці ў Еўропе. Паводле звестак медыяў, Вашынгтон разглядае розныя варыянты ўмацавання ўсходняга флангу НАТО. Канстытуцыя Літвы забараняе размяшчэнне на тэрыторыі краіны зброі масавага знішчэння. Аднак літоўскія ўлады ўжо дапускаюць магчымасць перагляду гэтага палажэння. Спікер Сейма Літвы Юозас Олякас раней заявіў, што ў асноўны закон могуць быць унесены адпаведныя папраўкі. Прэзідэнт краіны Гітанас Наўседа таксама падтрымаў дыскусію аб магчымасці змены канстытуцыйных абмежаванняў. Нагадаем, у чэрвені 2023 года Александр Лукашенко паведаміў пра пачатак перакідання ў Беларусь расійскай тактычнай ядравай зброі. Гэта першы выпадак пасля распаду СССР, калі расійская ядравая зброя размяшчаецца па-за межамі Расіі. На пятніцу 5 чэрвеня ў Беларусі абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі праз навальніцы, моцныя ліўні і шквалісты вецер. Пра гэта паведамілі ў Белгідрамеце. Паводле звестак сіноптыкаў, удзень на захадзе краіны ў многіх раёнах чакаюцца навальніцы. Месцамі яны будуць суправаджацца залівамі і шквалістым узмацненнем ветру з парывамі да 15-20 метраў за секунду. У цэлым у пятніцу будзе воблачна з праясненнямі. У заходняй палове краіны пройдуць кароткачасовыя дажджы. Уначы і раніцай у асобных раёнах магчымы слабы туман. Тэмпература паветра ўначы складзе ад +7 градусаў на ўсходзе да +16 градусаў на захадзе краіны. Удзень паветра прагрэецца да +22, +28 градусаў. Няўстойлівае надвор'е захаваецца і ў выходныя. У суботу 6 чэрвеня на большай частцы тэрыторыі Беларусі чакаюцца дажджы, месцамі моцныя, а таксама навальніцы. Уначы і раніцай магчымы слабы туман. Тэмпература паветра ўначы складзе +10, +17 градусаў, удзень ад 18 да 25 цяпла. На паўднёвым усходзе краіны паветра можа прагрэцца да +28. У нядзелю 7 чэрвеня таксама прагназуюцца дажджы. Уначы ападкі чакаюцца пераважна на ўсходняй палове краіны, удзень у многіх раёнах. На ўсходзе месцамі магчымыя моцныя дажджы і навальніцы. Тэмпература паветра ўначы складзе +8, +14, месцамі да +16, удзень +19, +25. Нагадаем, аранжавы ўзровень небяспекі абвяшчаецца, калі ўмовы надвор'я могуць несці пагрозу для насельніцтва і прывесці да парушэнняў працы транспарту, энергасістэмаў і аб'ектаў інфраструктуры. Менск-арэна афіцыйна абраная месцам правядзення тыдня зорак кантынентальнай хакейнай лігі. Івэнт пройдзе з 5 па 7 лютая 2027 года. Адпаведнае пагадненне бакі падпісалі сёння ў Пецярбургу. Для Беларусі гэта будзе другі зорны уікенд. У гісторыі упершыню лепшыя гульцы КХЛ збіраліся ў Менску ў 2010 годзе. На гэтым мы сёння ставім кропку. З вамі быў Руслан Ігнатовіч. Беражыце сябе.